на гэты раз окно. 140 падаецца на 90. Что такое? Все с пеной. Прямо с хаты. Так что будет у нас новое окенце еще одно. По-перше, хотелось бы отзначить, что я знайшоў свой гэты самый. Приехал в Минск и знайшоў свой стабилизатор. По-другому, глядите. Я вам показываю тіне у Алежеевича домик. Я ж вам показываю, да? Тесть зрабіў. Глядите, она его залезла. Ляжит там. Она спочатку просто ходила. Я не падабаецца. Мы пакуль дверцы не прычыняем, каб яе не пужаць. Ну, ведаеце, у этой всей клаустрофобии у жывёлы таксама прысутнічаюць, як і у чалавекаў. Таму вось пакуль ляжыць яна там. Ты моя, ой, ты малайчыночка моя, ты салодненькая моя. Ляжи. Все. Она будзе зараз ляжаць по-другой. Так, это Аркадь. Матрац. Я забраў ложик металлічны, просто каб на яго можна было пакласці матрац. І вось зараз я прыберу матрац, пастаўлю. Я на один дзень прыехаў. Карацей, антэну сабе ўзяў. Мне даў сярожа паглядзець вузканакіраваную для інтэрнэт. Па-другое, глядзіце, што яшчэ я сабе папрасіў жонку, каб яна мне заказала. Ну, глядзіце, просто для нас, для дзядоў. Гэта для спіны, дакладна для паясніцы. Тут такие сцягваць. Я паспрабую, пагляджу, што будзе, таму што, ну, без жартаў. Тыпу, ёсць пытанні, таму што доўгі час свайго жыцця працаваў фізічна. Правда, памер, каб нармальны быў. Ну, гэта лічыцца артапедычны пояс. Выглядае як пояс для ММА-нейкага. Тут яшчэ бы такая, каб медаля была здаровая. Вось, і трэба будзе проста апранаць. Трэба паглядзець, як. Бачыце, тут такі узмацнёны бок. Это для, пэўна, для спіны якраз таки, для паясніцы. Вось, я з ім пахажу, папрацую і вам скажу як. Бо, ну, гэта жарты жартамі, але ўжо калі там 30+, ужо, ну, узнікаюць першыя там праблемы з цягліцамі, першыя праблемы з паясніцай, са спінай, так што это мы паглядзім. Ну всё, добра, буду збірацца. Та-дам! Так. Отчапися! Там стой, все. Дай поздымать людям показать. Короче, это пока типа фарбовало. Тут таки будет. Так, стой там, не ходи. Тут таки вот будет кулер. Типу шери. Скандинавія. Перед тим, як класти, тут же я ж розповідав, тут буде плитка одного кольору під дерева, така типа, это буде просто біле. Тут буде ванна. У чим нюанс перед тим, як класти плитку, було вирішено все ж таки поміняти окно. Мы бы его не меняли, коли бы яно не трапилось под руку, коли... Что, чим яно вужей, чим тое окно, якое тут было, драўляне, тому мне прыйшлося, вось як бачыце, рабіць вось такія уставачкі. Я напілаваў по 2 кавалачкі, шырынёй там по 6 см, карацей, каб роўненька яны былі шырынёй плюс-мінус з акно. Вось, цяпер паміж імі запхнуў нейкі уцяплитель, таму што ўсё ж такі шчыліна, вот бачыце, ўсё роўна нейкая шчыліна ёсць. Вось свеціць сонца у наша аконца. Ушыў косяк. Мяне вельмі раздражняе выпіліваць вертыкальныя балкі. Я не ведаю, можа ёсць якія лайфхакі, у мяне з гэтым вечная праблема. Калі трэба выразаць кавалак балкі зверху, вось так у мяне не атрымліваецца, так пілаваць нейкая дзічына, карацей, я выпілоўваю па некалькі, вось так раблю такія прапілы, а потым выбіваю малаточкам. Ну, звычайна, оно выбіваецца даволі проста. Відно, што гэтыя прапілы рабіць, ну, вельмі раздражняючыя. Ну, вось і все, зараз па крыху буду укручваць. Спачатку спрабаваў, што знайшоў у хаце? Вось такімі малымі наскрозь. Тут ужо просто былі дзіркі, і на Мінску ў хаце былі усталяваны, таму зразумела, што яны ставіліся на дюбелі вялікія. Вось, а зараз я буду бываць у гэтай ж дзіркі адразу вось такую ж дапамогаю вось такіх рук. Здаровы знайшоў. Зорачкі. Здаров. Вось, і, карацей, вось іх намагаюся зараз укруціць. Але на шрубавёрт у мяне няма такіх насадак, таму прыходзіцца мне круціць ось з дапамогай гэтых такого ключа. Не самая простая задача. Ну все, будем працаваць далей.
Есть такая машина поболее, не? Не подвезли. Шо вы, здоров. Ванна 170. Отлеглась поміж этими самыми стенами 160, там, 6. Каля того, але яшчэ плитка будет, так что будем резать. Добре, что чугун, ой, что акрил, хотя и чугун можно было бы порезать. Чим прикол? Залез у YouTube, гляжу, давайте, як чим подрезать акрил, тому що у мене питання, який диск брати, типу, там, по металі, по камні, по, ну, каб не треснуло, каб все було добре. І що? Значить, увоже запит, акрилу, а чим резать акрил, як порезать акрилову ванну, де який-небудь здоровний дядька стоїть і починає 5 хвилин розповідати. Ось, ви набили ванну, яка довжина на 10 сантиметрів. Я тебе питав, як ванни вибирати. Ні, добре, що я ще не починаюся розповідати мені історію про там, не знаю, акрилові ванни со старожитного Єгипта і ось це усе. І холера, мені треба просто чим порезати. Короче, зараз буду резати. Взяв просто по металі, просто диск і зараз порежу. Ну що так тут така у нас, яка ума, яка прихожусь. Короче, ось така плитка у нас буде з гэтага боку. Тут я зараз покладу білою. А гэтыя бярвенні, яны застануцца вось у такім выглядзе. Мы іх крыху пачысцім і потым якім-небудзь лакам яшчэ. Это ўсё абавязкова лакам, антысептыкам для того, каб некая вільгаць, цвіль тут не распаўсюджвалася. А зараз збіваю вось гэтыя клінцы, дзе мой гумовы молоток. Я яго абкруціў у анучу. Для того, как не псовалась плитка. В общем, довольно быстро разбиваются. Я ничего не подумал. Я ничего не подумал. Зараз узял еще раз это СФП. Это система выровнивания плитки. Так, где она? А, Воу. Голова у вас могла закрутиться только что. І знову я взяв комплекти, і я нешта не подумав, що ось гэтыя вось штуковины якраз таки, яны ж, яны просто вываливаются, просто их треба заховать на будучыню. Самые вось гэтыя маленькие брамочки, яны, зразумела, ломаются, их уже не выкарыстаць, але их можно набывать особно. А вось гэтыя штуковины треба покинуть и просто потым набывать, калі спатрэбіцца вось гэтыя брамки, клинцы гэтыя покинуть. А вось у меня саморобные клинцы, калі у меня система скончилась, я знову на меня скончилась, я не подобрал, и вось рабіў дапамогай таких шчыпак. Ось одну упихивал, а другой типу подтискал, каб трымалася. Ось она, конечно, вары надзейная система. Так это зараз позбиваю. Ну что? Наклеить-то я наклею, але ўжо са сцяной неяк ўжо больш струмна. Таму што калі на падлозе, дык зразумела, што вверх яна не паляціць. Ну, можа быць там праз тэмпературныя розныя прыколы, яна там можа, як пішуць, адстрэліць, можа недзе трэснуць ці нешта такое. Тут ужо больш, канешне, перажываеш, каб яно проста не адвалілася. Можа, дзе-які раствор быў слабы, таму што ўнізе ў мяне быў раствор і адзін, ну, у сэнсе па структуры, па шчыльнасці. Тут ужо быў у версіі, ўжо быў больш вадкі. Далей, глядзіце прыкалдэс. Ну, мы набывалі расійскую, ну, мы набывалі, як мы прыехалі ў Крыму, набылі, убачылі самую прыгожую, якую нам спадабалася, выбралі, ну, як она аказалася расійская. У чым прыкалдэс? Зараз вам покажу приколдес, яких ви ніколи не бачили. Ось бачите, все добре. Теперь глядите тут. Гэтыя вось две былі у асобнай партии. То бок мы набыли 18 штук, две коробки по 8 и две асобна. И вот гэтыя две асобныя, бачите, яны аказаліся карацей на некалькі міліметраў. І праз гэта ў мяне ўсё пайшло крыва. Вось такая гісторыя. Мы, конечно, с Катей даволі просто ставимся до того, что ну, як атрымалось, так атрымалось. Мы ж самі робім. Тым больш, што мы
Это другая спроба класти плитку, але першая спроба покласти эту плитку на стену. Ось. Зараз буду сюди класти, тут буде простей, тому що, ну, уже по-перше, і дослідники вже з'являються по крысе, по-другое, тут не треба резать, тут просто буду ставить две по две, их тут 10 штучек буде, так само ось в вишеню, і воно буде до сюди, буде белая плитка. Меня уже в Твиттере пытали, чему ты поставил ванну? Короче, я подсунул ванну и на яе поклал таких 6 ось таких ось штучек. Типу просто пластик для того, каб плитка була криху вище за ванну. І почав викладувати по узровні. Типу, що ванну виставив по узровні, вона тут на ногах, які підкручуються. І вона акрилова, легка, туди-сюди легко совується, це ж нічого ніяка. І все, і по узровні просто викладав. Зараз вона просто 2 дні вона відсохла, я спокійно ванну витягнув, і все, воно тримається. Тому що ми сказали, що коли просто бы я накладывал плитку от середины стены, она бы поползла вниз, то бок можно было бы еще что? Можно было бы еще какие-нибудь там, типа палочку якую прибить, типа профилек. И от его выкладывать плитку. Але я так не зроблю, тому що у мене літерально нема перфоратора. І ось у чим біда этих, наприклад, тих же квартир, этих бетонних стін, тому що ти там навіть тіка не можеш убити, тому що це все з бетону, з камня. І, ну, і треба мінімум перфоратор, буде гриміти пил. Ну, це не була не проблема, каб він у мене хоча б був. Я би тоді вже убив би эту палку. Ну, профиль який ті що. Правда, мне написали ще потім, що можна було цвік сотку сандалить. Вона, типу, у шви поміж цеглою добре залітає. Але ж, знову таки, це мені би прийшлося тоді гэты профиль. Ну, короче, не було простей. Ось так ванну поставив, от я зробив і все, ванну потім відтягнув. Те ж саме зараз і тут. Я виставлю узровень, ванну присуну ось так, покладу на її ось ці пластикові штучки, все, викладу плитку і про 2 дні спокійно цю ванну витягну. Ванну витягувати треба, тому що що? Система подачі води ще не зроблена, каналізація, вона буде йти ось тут, треба буде там ще у сцяне рабіць адтуліну і праз яе ўжо працягваць яшчэ каналізацыю. Каналізацыя будзе ісці адтуль, там у нас будзе бойлеры, вода, кухня, ось адтуль будзе ісці каналізацыя. Ось дайце сюды, мы яшчэ не ведаем, дзе здароў. Ось тут у нас, пэўна, будзе стаяць табзік, недзе ці тут у кут, ці тут каля сцяны, карацей, ось недзе тутака. Вся канализация будет яднаться в одно и про стену идти выходить на улицу. Так что у нас тут... Тому мне зараз ванну поки що не треба замацовувати, мені треба туди-сюди її тузати. Ось. Короче, ось такі справи, аж наговорив на 6 хвилин. Так, все, мы идем есть. Добре, ну что, буду сегодня выкладывать эту стену. На улице зараз 35 градусов, так что выгуливаем собаку по крысе. Гэта ў цені сядзіць малая, на якую костку знайшла. А там, бачыце, вдалечыні піліпка, нешта коўзаецца, шпэкаецца малы. Посяжу зараз з імі хвілін 10-15, хай пасекаюць, пакакаюць і зноў у хату хавацца. Глядзіце, памятаеце, я казаў, што у мяне эта самая пярэдняя камера пабітая. Калі, глядзіце, блікі не лавіць, вось блікі пачынаюць з'яўляцца, это пад пэўным вуглом до сонца. А можна зрабіць так, што будуць блікі небачныя. Здаров! Ну шо, як вы там? Зараз даўжэй пішацца відэа. Чаму? А вось, ну, вось неяк так. Боже. Карацей, тыдзень былі ў Мінску. Мы ездзілі, таму што ў Каці была аперацыя. Аперацыя прайшла. Што за аперацыя, не буду вам распавядаць. Аперацыя. Была аперацыя, все прайшло добра. Зараз яна пакрысе там дыходзіць, ну як дыходзіць, яна адышла, просто що там пакуль все будзе загойвацца па крысе, працаваць моцна нельга. Тыдзень былі ў Мінску, ледзь паспелі збегчы ад вось гэтай навалы пекла, гарачыні, якая зараз надышла на гэта самае, на горад, які так ненавідзеў пракуратар. Карацей, сёння што? Сёння субота,
у Мінску паказвае 35, Гомелі 37, у нас у Новагрудку каля таксама там 30 з нечым, але у нас увечары нібыта будзе навальніца, і вось зараз я сяджу і чую, што недзе ў далечыні крыху нешта грыміць. Дык вось, што хацеў яшчэ раз павесці. Была аперацыя, тыдзень сядзелі ў Мінску, была аперацыя, спачатку мы павінны былі паехаць на пару дзён, тыпу, там у аўторак ўсё вярнуцца, у аўторак аперацыі, хуціка бы вярнулись, але там аперацыю перанеслі. Вось вам і прыватная клініка, і падаецца, што за грошы у нас павінна ж быць все на найвышэйшым узроўні, але, як аказваецца, людзі адміністрацыі паўсюль аднолькавыя, там нехта нешта не даглядзеў, нешта забыліся, а яшчэ нешта, і неважна, хоць ты плаціш за гэту аперацыю як за маленькі самалёт, але ўсё роўна справа не ў сістэмах, а ў людзях у гэтай сістэме. Яшчэ сядзець 3 дні ў Мінску, таму што аперацыя скончылася, мне яшчэ рамантаваць машыну, а тут ужо і спёка гэта ідзе, лютая, 30-35, і мы ведалі, што нам трэба бегчы з горада, проста бегчы з Мінска, што мы бы там згарэлі проста бы ўшчэнт. Там жа ў Мінску як ты сядзіш, мы на першым паверсе, у нас яшчэ сонечны бок, ты сядзіш у горадзе у гэтай каробцы, у гэтай пячоры, яна награецца так, што нават калі ноччу ўжо проста крыху халадае, ты адчыняеш усе вокны, на першым паверсе адчыняць вокны, гэта у спальным раёне гэта бяда, таму што пачынаюцца гэтыя все каты, на катоў сабакі рэагуюць, пасярод ночы ты падскокваеш, таму што абедзве сабакі пачынаюць брахаць на катоў, а каты адно з адным равуць, як дурныя, хочется уже іх там палкамі паразганяць, каб паразбегліся. Ну, стануць яшчэ пад вакном, роўненька, пад вакном табе яшчэ равуць. Алкашы якія, ты калі з вёскі прыязджаеш у горад, ты як у зоапарк прыязджаеш. Калі кажуць, што там пра ужыванне алкаголю, тут я ось уже амаль 2 гады не п'ю. Як гэта заўважна, калі чалавек выпіўшы. Як відавочна бачна, як чалавек змяняецца, што ён знаходзіцца пад ап'яненнем, што гэта страшная рэч, наколькі ён дзічэе, і ты калі гэта чуеш просто, як я ўжо магу просто па гуку, уже як чалавек размаўляе, адразу адрозніць, што ён выпіўшы. Калі я піў сам і шмат піў у свой час, ты гэтага не заўважаеш, тебе падаецца, што гэта цалкам нармальная гісторыя. А зараз ты разумееш, што гэта ненармальна, калі палова людзей вакол цябе знаходзіцца ў змянёным стане, у гэтым стане, прычым у якім яны часта не аддаюць ніякай адказнасці ніякай за тое, што яны робяць. Яны могуць зрабіць што заўгодна, і ў галаве можа быць проста шокнуць што заўгодна. Ты знаходзішся ў стане небяспекі і разумееш, што ты сярод проста наркаманаў, сярод людзей, якія ў гэты момант такія навальныя, такія чэл, вось такі, вось так гэта насамрэч усё выглядае. І вось ночы это все равуць, ходзіць, пяюць, нешта разборкі, нешта. І гэта ўсё сапраўды як у зоапарку глядзіце. Цацкі такія бывалі, аля. Вот не трэба ось тут пад вухам гэта рабіць. Карацей, я вот нешта разгаварыўся. Што ты хацеў? А да чаго я гэта ўсё гаварю? Ну вось прыехалі, вось сёння субота. Будзем пачынаць. Я плітку там паклаў, не фугаваў яшчэ. Мне не спадабалася, як я паклалася. Я вам казаў, там яна бітая аказалася. Там былі 3 ці 4 плітачкі, пойдемте покажу. Так, у нас тут зараз падзяленне Катюха вось спіць на гэтай канапе. Мы ж туды канап паставілі, я ж паказваю, што мы прывалаклі, бачыце, вось яна тут атрымліваецца. Тут у нас асноўны ложак быў, тут зараз я адзін сплю. Всё, мы у разладзе з Катькай, всё. Мы цяпер як гэтая самая, як старая пара, якая спіць у розных ложках. Ну, яна тут спіць, таму што вось адсюль, ось, да, бачыце, вось гэтая канапа, вось яна побач вось з гэтай нашай ваннай, а ў ванне вельмі прахалодна. Тут прям амаль што нейкі як склеп раней, відаць, як такі халадзільнічак. І вось адсюль цягне такой прахалодай, вось яна ляжыць на этой канапе, і канапа зручная, і вось яна тут ляжыць і пачувае. Святло, не буду выключаць святло. Карацей, я паклаў плітку, вось, бачыце, да? І белая, аказалася, што нешта я не падлічыў па памерах. Яна аказалася крыху ніжэй, але гэта не страшна. Я не ведаю, гэту частку, імаверна, я неяк яшчэ зрэжу, потым адаб'ю. Ну, карацей, яшчэ я тут неправільна падлічыў. Тут же будзе вось душ. Прям з цэгляной сцяны будзе выходзіць душ, душавая лейка.
І тому якби нават можна так полічыць, што яно так і павінна было, да? Што душавая сцяна вось такая з душавой лейкай, яна якраз крыху якби влучаецца і колерам, і ніжэй поэтому. Што, глядзіце, я адкрыў коробку, вось збіты, вось збіты. Яны ляжалі адну на адным збітыя, вось яшчэ збітыя, гэта, конечно, трэба было сюды пакласці, але я яе ўжо сюды. І што яшчэ, вось маленькі кавалачак збіў, калі вось гэту унутры пачаў раствор вычышчаць і карацей выбіў гэты кавалачак. Я такі зразумеў, што нешта я замарудзіў, мне трэба было адразу падаставаць з усіх гэтых шчылін раствор, але я яго не дастаў, так што цяпер, карацей, мне не вельмі падабаецца, як я паклаў. Я не зусім не на 100% упэўнены, што мне падабаецца ў прынцыпе, але Катя кажа, што прыгожа. Я неяк так просто гляжу, ну, нормально. А пакуль карцей не зусім разумею. Што наступнае? Ванну я вось гэту дастаю, да? Ну, яна спакойна ходзіць. Ось, дастаю, там унізе я буду рабіць дзірку, трэба будзе прорубацца, і ўсё, буду пакрысе, буду маляваць схему абвязкі на там, дзе кухня, у нас там будуць вісець і бойлер, і те самае гідраакумулятор. Вось яны там будуць вісець, зараз пакажу дзе. Это ж у нас тут это самае дзверы, это, калі ласка, гляніце. Это дзверы ад Алькі. Я тут уже не пойду, их не буду гэты ліст USB чапаць. Вось, дзе вось гэты код, там, дзе зараз стаяць мае там розныя прыблады, прыбамбасы, вось там будзе гідраакумулятор, і там будзе, то бок уся сістэма вады будзе ісці туды, вось там. І вось адтуль ужо будзе скрозь сцяну прахадзіць у ванную ту самую, а тут будзе кухня, і сюды ўжо будзе ісці заходзіць вада. Так што все, буду зараз пачынаць маляваць сістэму. Далей. Што яшчэ? Мы ж набылі. Я скидываў неяк фоткі ў YouTube, і набылі ж это самае. Глядзіце, кацёл цвёрдапаліўны, 16 кілаватны. Што тут, глядзіце, калі ласка, дверца, тут ні халеры не бачна. Тут таксама дверцы з паддувалам, каласнікі, все, калі ласка. Як яно працуе, я хер ведаю. Яшчэ трэба гугліць, глядзець, як такіх тапіць. Ну, тыпу што, глубінёй ён, вось, там каля крыху менш 30 сантиметраў, але даволі глыбока, то бок я баяўся, што топка гэта будзе тыпу 30 на 30, я думаю, а што за якое туды, якое паленца я магу туды пакласці, вось, а не, нармальна, но даволі глыбока, то бок, хоць я і прыйдзецца цяпер іх рэзаць па 30 сантиметраў, хоць і прыйдзецца рэзаць цяпер іх па 30 сантиметраў, але іх нармальна так укладваюцца, іх тут шмат улазіць. Чым прыкол? Яшчэ. Глядзіце, вось гэты выхад пад трубу з юшкай. Ён прамавугольны. Я такога не чакаў. Там было напісана 110-230. Было, калі мы набывалі, тыпу дыаметр трубы. І я думаў, што гэта можа быць яно так зроблена, што там можна паставіць 110 і 230 трубу. Оказалось, гэта памер прамавугольніка. Ну, то бок 11 сантиметров на 23. І цяпер мне для таго, каб зрабіць трубу, якая будзе ісці ўверх ад катла, мне трэба яшчэ набыць сюды перахаднік адмысловы такі з прамавугольнай формы на круглую, і потым уверх толькі пусціць трубу яшчэ 5-метровую. Я ўжо баюсь, каб тут зараз торнадо не было. Вырубаем пробочки. Жесть. Ебать, что не холеры. Аляй. О, град пошел. Да. Угу. Жузики. Ну что ты? Стромно. Здымаў хвіліну, потом думаю, нешта у меня камера потухла, это я не здымаў нічого. Глядзіце, нешта голос уже сеў, хотя нічого толком не говорил. Зарабіў адтуліну.
Вось такую, гэта у ванну будзе тут ісці труба каналізацыі, цёплая, гарачая і холодная вода. Гэта, хутчэй за ўсё, трэба было прасіць цясця, калі ён клаў, каб мы трэба было закласці дзірку, пакінуць. Потому што я нешта сёння малатком біў, балгаркай рэзаў. Тут будзе гідраакумулятар, тут будзе бойлер. Гэта ёсць. Фінтифлюшкі ўсе набыў. Ой, нешта у меня поломалось, а? Так, у мяне, пэўна, батарэя садзіцца ў гэтага стабілізатара. Ага, глядзі ты, спраўды. Ну, крыху патрасу камерай. Набыў, вось, трубы прывёз. 11 метраў поліэтиленка сіняя, вось гэта будзе вода падача ад помпы ў хату. Гэта 24 метры поліпропілен. Я нешта не паглядзеў, фітінга набраў белых, а поліпропілен нешта шэры. Не так страшна гэта ўсё. Ну, будзе не супер-пупер прыгожа, імаверна. Не ў колер, але улічваць, што ў мяне тут будзе абвязка і гідраакумулятар, бойлер. Тут будзе гідраакумулятар, у асноўным будзе падвязаны на сінюю трубу. Сіняя труба будзе больш зразумела, паглядзіце. Вось помпа, ад помпы заходзіць у хату уверху. Чаму уверху? Это, я думаю, што іншыя з вас уже чулі ад мяне гэту гісторыю пра тое, што ў мяне будзе сухі ўвод вады ў хату. То бок не пад зямлёй, не пад фундаментам, а будзе ісці па паветры труба, і яна, на мой погляд, не павінна замёрзнуць, таму што будзе сухая, вода будзе вяртацца назад у помпу. Я ўжо ўсё тут прагледзеў уже 310 відосаў пра гэта ў Ютубе, так што буду спрабаваць, і у вас будзе магчымасць... Ой, вы ж даруйце, што троху. Все гэта самае. У вас будзе магчымасць убачыць, што... Халер, у мяне ўсе камеры ўжо на тэлефоне пабітыя. У вас будзе магчымасць убачыць, зімой я буду здымаць, як працуе. Усе маразы, і убачыце, ці працуе гэтая сістэма. Пайшоў, зарадзіў гэта самае. Як называецца? Весь час як оно называецца. Дед, мініатюра, дед узгадуе, як называецца трамплюкатор у яго рук. Карацей, трамплюкатор. Видите, як она здоровая. Яна раней, карацей, была малая, калі яна, цалкам все спакойна сядала, ляжала, а зараз яна ўжо не памяшчаецца. Яна, калі кладзецца ад кута, ўжо дзверы цалкам перакрывае. Так, это у нас абарона аддалі. Видите? Ну-ка. Алюля. Не ідзе. Гэта будем, прибіраць адсюль, зразумела. Што я хацеў вам паказаць? Просто паглядзіце. Тупо целая торба, здоровенная торба фитингов. Где 25 нравится? Там вот тут в начале. Там просто фитинги. Целая матка яго торба. Поліэтиленовые, поліпропіленовые, клапаны, краны шаровые. До рэчы, вось, гэта, падаецца, беллитовскі кран з амерыканкай. Хто не ведае, амерыканка, гэта вось гэта разборная частка. То бок, яго можна разлучыць. Да, вот это откручивается, и система разбирается. Звычайныя кранікі, вентылі. Это экономія, просто у трубу просто перекрывать. Пераходники розныя. Чего я только тут не набыл, ребята, я вам скажу. Некая вельмі дорогая. Не глядите, это не реклама. Я бы не набывал, как бы. Одиная, что была, 5-6 рублёў. Я лічу дорого, что фумка самая звычайная, 2 рубли там коштует и нормально. Целый набор, целые пакеты разных вугольнички, тройнички. Я за вось гэты пакет. Вот тут яшчэ это сам подводка. Это для бойлера. Для бойлера адмыслова. Тут гайка и тут гайка. Что тут я хочу? Карацей. Гайка и гайка. И карацей вось гэты вось эта торба. 200 рэ. Вось. Подавалася. Я думал, что будет танней, але нешта одно, другое, третье. Потом краны этой пошли. Я кажу, одна американка. Кран с американкой 3/4. Там 25 рублей.
Все, што металічнае, ўсё дорага. Калі бы з поліэтылена з гэтага ППР складваць сістэму, было бы танна. Але, імаверна, што не супер прыгожа. Ну, не тое, што прыгожа. Я не ведаю, ці можна, ці поліэтилен можна ўжываць для цяплення, напрыклад. Але на ў хаце ўжо прокладывать полиэтиленовые трубы с фитингами, это уже, боже, як тут жить, 5-6 гадзін вечара, і ўсё, і немагчыма. У хаце яшчэ больш-менш, але ўсё роўна. Як бы драўляная хата, вясковая, але ўсё роўна яна так даволі награецца. Хаця яна як хутка награецца, яна так жа хутка увечары гэта цяпло аддае, і як бы спаць уже кладзіся нармальна. А ў Мінску што? Там уже 2 дні, можа, ўжо хмары ходзяць, уже і сонца няма, а хата дагэтуль яшчэ гарачая, таму што яна нагрэлася. Ладно, буду што? Буду заўтра ўжо пакрысе нешта пачынаць скручваць. Што там? Шмэга! Што там? Ну-ка. Андай сифон! Андалі знайшлі нейкія ты самыя, шпендель. Шмэга! Такая вот здоровая уже шмега у нас. И побегла. Вот еще любимая цацка теперь. Это частка этого самого стартера от косы. Ну, все цацки нас позабирала. Все, что хочешь. Это я разбирал свою технику, глядел, типу, як вешать. Нешта з бойлером больш-менш зразумела. У яго есть такая панелька зверху. Умоўна я могу сцяну просто две добрые шрубы закрутить. Ну и типу він просто повесится на них, да, типу, на головке. Крыху складаний з гідраакумулятором. У яго, ну ён, у яго нема нічога цалкам. Ён вертыкальны. Але ў яго ёсць ногі, і тыпу на гэтых нагах ён, ну што, ён павінен стаяць. Вось я зрабіў 3 дзіркі. Тыпу я одну нагу, бачыце, так па-дэбільнаму стаяць трохкутнікам, і ну як бы да сцяны 2 ты ніяк не прыхіліць. Таму ставім одну на адной нагой. Эту одну нагу я паспрабую закруціць таксама на вялікія такія шрубы, але ж, ну тыпу, ён ж 50 літраў сюды вады зале. А вось на гэту зварку, якая тут заводская, я не то як супер у яе упэўнены, я як хамутом, то бок я просто акіну дэмферку, з аднаго боку да сцяны прыкручу, да? Яна просто будзе цалкам гідрык, і тут зацягну другую. Ну, карацей, каб вага была не толькі на назе, але яшчэ і дэмферка будзе трымаць. Я за сёння паспеў. Глядзіце, па-першае, ліст ОСБ, які ў мяне год уже ці 1,5 яна тут стаяў, ён жа быў. Это той самый лист, яким я огородживал альку от нашей кухни. Я его просто поставил, прикрутил, подрезал, там литерально вот ширина стены 1,31 м, а лист 1,25 м. И вот атрымліваецца, что у меня там такие вот будет, бачите, не так страшно. Пакуль як ёсць, все, сцяну зрабіў. Катя адразу прыбегла, кажа, трэба чым пафарбаваць, бо яна непрыгожая, 2 разы пафарбавала, 2 слаі, бачыце, в прынцыпе, больш-менш няблага, уже нешта белае. Далей. Вода. Я раскруціў тую сістэму, якая у мяне часовая там была. Цалкам прикрутіў вось гэту трубу 11 метраў просто на один вугольнічак 25 по 90 градусаў праз дзірку. Вось тут я зрабіў дзірку. У мяне пяро было толькі 40-ка. А сама труба 25-ка, бачыце, ну як бы там месца ёсць, яна туды-сюды давольна вольна ходзіць, але ж у будучыні я ж хачу яшчэ як дадаткова пусціць ацяпляльны провод, які, ты ведаеце, такі ён будзе праграваць трубу. Ось, дайце я вас так павольна давярну да сябе. Ён будзе праграваць трубу, і пры гэтым ён і есть не так шмат электрычнасці, падаецца, ці там 100 Вт, нешта такое. То бок, гэта на той выпадак, калі з сістэмай нешта будзе не так у самыя моцныя маразы. То бок можна будзе як падстрахоўка включаць гэты правадок, і ён будзе адаграваць, не даваць замёрзнуць на хаду. Я не ведаю, на хаду павінна вада замёрзнуць. Тут усяго, ну вот я купіў 11 метраў,
метры 4, 3, карацей, метров 8, да, свідравіны, то бок атрымліваецца, што, ну, як бы, не так і шмат, да? Типу, яна не павінна замерзнуць по моей логіцы. Все, там пусціў перад гэтым. Я вам што скажу? У мяне ад цясця дасталося дрэлі, пэўна, 34 штукі, і ёсць свой шрубавёрт звычайны на акумулятарах. Вось, і ў мяне пяро 40, то бок 4 сантиметры для того, каб зрабіць роўную гэту лунку, дзірку, да, для трубы. Я пачаў свідраваць, яно, як бы, акумулятарны шрубавёрт, ён даволі хутка пераграецца, ён такі даволі танны, таму пераграваўся. І я думаю, ну, прынясу савецкі, там такі савецкая дрыль здаровая, і адцясцяў. Є такі прикольчик ёсць, што яна можа працаваць, то бок не абавязкова трымаць кнопку, ты просто раз націскаеш, і яна пачынае далей працаваць. Я не думаю, што гэта так было прадугледжана, хутчэй за ўсё гэта, ну, як бы дэфект, да? Типу, ад старасці яна ўжо толькі так працуе, ці цалкам працуе, ці не працуе. А працуе яна не ад акумулятараў, а ад вілкі. І, карацей, я ўсё пачаў свідраваць, это пяро там нешта зачапілася, крутанула эту дрэль, яна мне вылетела з рук. У гэтай дзірцы, яно ж там пяро, яно ж даўгое, яно там усё это захрасла. Гэта дрэль пачала накручвацца, яна ж на проводзе. Провод пачаў закручвацца тут. І я пабег адключаць хутка, яно выдрала, з падаўжальніка выдрала вілку, сам провод там моцна накруціўся, але самае непрыемнае, што я, калі выдрала эту дрэль, но мне моцна ударила па пальцы. Вось, безымянны пальцы. Яно, конечно, бачна не будзе, але, ну, як бы, вельмі хреновая рука мяне даць. Я не ведаю просто, як я вам там выглядаю, можа занадта блізка. Карацей, вось гэты палец, вось, бачыце, ён давольна так прыпух, і вось мне даволі больно, я не магу ну, вось я магу, як бы, то бок я не паламаў нічога, але, конечно, палец даволі балюча, так что я з той дрэлью больш працаваць, пэўна, не буду, но это вельмі небяспечна, яно ж магло мне добрай паліцы паламаць, таму што там еще дрэль такая паўметр памерам. Вось, ну, знаешь, я толькі завёў трубу, і я тут зразумеў, што я набыў уже сабе 40, ажно 40 опор 20-х пад трубу, якая будзе поліпропіленовая, вось гэтыя. Да, вось гэтыя опоркі, самыя звычайныя. А под 25-ю трубу я не набыў под полиэтиленовую. Мне трэба будзе ехаць мінімум набыць, па-першае, КТРы прям такія на даўгой шрубе этой самой, каб 25-ю трубу полиэтиленовую замацаваць. Яна ж, бачыце, яна ж вісіць. Ну, типу, яна в хату зайшла, але ж я трэба, ну, типу, замацаваць, каб яна першая, вось, бачыце, яна ж правісае. Бок яе трэба нацягнуць, замацаваць гэтым КТРам тут, а далей мне хутчэй за ўсё трэба будзе адсюль, з гэтага месца, ад свідравіны да вось там, дзе ўваходзіць труба. Тут таксама нешта трэба будзе ўкруціць і нацягнуць дрот. Там, прычым, што не дрот, там ужо моцны, ну, такі добры трос. Я думаю, што вось гэты тросик, ён металічны, аплётка, ўсё як трэба. Я думаю, што мне ўхопіць, я просто нацягну ад свідравіны да сцяны, нацягну добра, як толькі здолею, і на гэты трос ужо прымацую яшчэ дадаткова гэту трубу. Яна, конечно, будзе трымацца там заціснутая КТРам, але каб на адным КТР яна... КТР гэта, ну, хамут. Каб на адным КТР яно там не трымалася, я яшчэ вось такі трос нацягну. То бок усё роўна ж прыйдзецца ехаць у краму. Яшчэ ж вось, бачылі? Это я у суседаў узяў. Амаль нульц. Амаль што мушка не хадзіла, а можа быць толькі што ў тэпцях. Буду спрабаваць. Адзіна мне не спадабалася, конечно, што... Ну, яно ж як павінна быць. Тыпу, з аднаго боку я заціскаю фітынг, а з гэтага боку трубу. Правильно? Устаўляю. Да? Да. І мне не падабаецца, што ён як бы вельмі хранова дзяецца. Есть два варианта. Ці мне трэба набыць спецыяльнае, это самае, імаверна, это самае, фаску здымаць з трубы, каб яна сюды добра усоўвалася, і здымалася фаска ўнутры у фітынга, каб ён сюды лёгка апранаўся. Ці я падглядзеў другі варыянт у інтэрнэце, паказваюць, што і тыпу, калі я пачну грэць,
то яно павінна там за секунды за дзве, толькі ўжо пачне пластык уже падпалены крыху плавіцца, тады фітынг павінен тыпу сам добра ўлезці, а труба павінна залезці сюды лёгка. Ну что, працуем. Завтра будем воду рабіць. Я думаю, что за тыдзень мы павінны зрабіць і ваду, і каналюгу вывесці хаця бы ў сцяну, каб просто пакуль з часам яна туды злівалася. Часова зразумела, што каналізацыю будзе наступны крок, гэта ўжо будзе каналізацыя пракопка. Шкло ж памяняў, бачылі? Памятаеце, якое бітае было? Вось яно. Вось акно. Вось, зараз у нас такая шыба прыгожая. Так, ну што, пачатак сістэмы. Эквілібрыстыка, трымаю шланг, глядзіце, вада ідзе. Без стабілізацыі, прабачце. Значится, ось там у нас клапан зворотный. Ось ён выконвае эту самую ролю паветраадводчыка. То бок тут клапан, які будзе стапарыць сістэму. То бок гэты клапан павінен упускаць паветра для таго, каб вода схадзіла. Так, зараз, як бы это мне... Боже, які працоўны срунзель у мяне тут. Так, давайте я паспрабую зараз адключыць. О, чулі? Такі уцягнула тыпу паветра. Даруйце, просто одной рукой трымаю телефон, адключаю, ну, не вельмі зручна. І яно толькі што вы чулі гэты гук, хаця, можа, і не чулі, тому што камера даволі далёка. Яна, тыпу, усмоктывае ў сябе паветра, і тым самым вода пайшла ўніз. Вось, я ўжо 2 разы разбіраў вось гэту невялічкую сістэму, таму што... Чакайце... Так, трэба ж зліць ваду эту. 2 разы разбіраў, што неяк там прыкруціў, не тое, што, ну, крыху падцякала. Зараз. Трайнік, клапан, ну, паветраадводчык, потым злучаецца пераход, потым зноў клапан, але ўжо 3/4 паболей, і ён уваходзіць у пяцярнік. Пяцярнік — это вось такая хреновіна, і як вы бачыце, значыцца, пяцярнік — гэта манометр, каб глядзець ціск, гэта рэле, якое будзе па ціску, у якое я наладжу, гэта рэле будзе ўключаць і выключаць помпу, таму што будзе кабель сілкавання заходзіць ось тут і тут, бачыце, 2 адтулінкі, ён туды заходзіць і будзе ўключацца і выключацца. Ось гэта будзе ісці, тут будзе гідраакумулятар, гэта падача вады на гідраакумулятар. А вось гэта адкруціцца, пераход на поліпрапілен, і тут будзе бойлер. Ой, з гэтымі запцацкамі, канешне, вельмі доўга і марудна, лічу, што першы раз такія рэчы раблю, але, ну... Вось так гэта выглядае, можа нават так вот зрабіць гэты самы здымак для прэв'ю на картинку. Маленькая ахуніца раніцай разбудзіла. Бывае убачыць собак. Собака зноў прыходзіла. Она ж до нас сюды бывае прыходзіць там собака з вёскі. Ён вялікі, і ёсць у мяне падазрэнне, што гэта татка Алькі, таму што там на вёсцы ёсць 2 собакі, ось одна вялікая, хлопчык, ось, ну такая, я думаю, што татка, а ёсць дзяўчынка, ну вельмі падобна на Алю. Калі-небудзь, калі ў мяне пад руку будзе, буду ехаць праз вёску на Новогрудок, я вам покажу яе. Она бывае там сядзіць на вуліцы. Ну, она такая, пэўна, што на вольным выгуле просто ходзіць, ну, таму што ашыйнік ёсць, але як бы не прывязана. Она вельмі падобна. Дакладней тады Аля падобна да яе. Всё, 6 на маіх гадзінніках, 6:30 раніцы, бывае так, пачынаюся тут. Дапіловую відэа зараз раблю, вось, вырашыў выйсці і падзякаваць вам за тое, што паглядзелі, відэа атрымалася такое даволі доўго, я там нешта разгаварыўся. Спадзяюся, вам было не занадта нудна слухаць дзедавыя размовы, прамовы, я бы нават сказаў. Всё, вялікі вам усім дзякую, што даглядзелі да канца. Я, дарэчы, ніколі не казаў, але трэба адзначыць, што вялікі дзякую усім тым, хто дапамагае на Патрэоны і на YouTube, таму што, в прынцыпе, дзякуючы вам я магу гэтым усім займацца і тут сядзець, здымаць для вас таксама, акрамя гульнявых, акрамя Рудзі, акрамя Відзіка, здымаць яшчэ і ягоны хутар. Всё, вам вялікі усім дзякуй
Дзякуй, што даглядзелі да канца, яшчэ раз кажу, і да сустрэчы ў наступным відэа. А ў наступным відэа я ўжо думаю, хутчэй за ўсё я вам пакажу ваду, якую я дараблю.